Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Як заўсёды пачынаем з цытаты майго чарговага суразмоўца. На гэты раз гэта Ігор Пракаповіч, які прыехаў сюды на праграму да нас з пастаў. Сацыяльна-культурнае развіццё рэгіёна можа ісці лепш, калі яго жыхары, асабліва найбольш актыўныя, іх частка, ведаюць гісторыю, культуру, традыцыі, прыроду сваёй мясцовасці. Ігор Михайлович, рады вітаць вас тут у гэтым цудоўным памяшканні. Добрый день. Ігор Пракаповіч – настаўнік, пісьменнік, гісторык і краязнаўца. Нарадзіўся ў горадзе Паставы Віцебскай вобласці. Скончыў геаграфічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта і аспірантуру Нацыянальнага інстытута адукацыі. Працуе настаўнікам, кіруе навуковым краязнаўчым таварыствам школьнікаў Ювента. Ігор Пракаповіч – аўтар каля 50 краязнаўчых, празаічных і паэтычных кніг. Ганаровы член Саюза пісьменнікаў Беларусі. Уваходзіць у вучоны савет Беларускага геаграфічнага таварыства, кіруе раённай арганізацыяй таварыства беларускай мовы імя Францыска Скарыны. Ігор Михайлович, ну вось я ведаю цябе вельмі даўно. Некалі мы былі землякамі, там блізка жылі, побач, выходзілі ў філію полацка-глыбоцкую. А вот калі ты захапіўся краязнаўствам? Краязнаўствам пачаў займацца адразу пасля заканчэння універсітэта. Мяне накіравалі, дакладней сам я напрасіўся, дамоў вярнуцца, на Пастаўшчыну. Дома і сцены дапамагаюць. Я такі малады, думаў, закончу універсітэт, думаў, буду у Паставах недзе там працаваць. Мяне адправілі ў самую далёкую школу, самую далёкую вёску. Это вёска Апідамы на мяжы Пастаўскага раёна з Літвой. Там я выкладаў геаграфію, хімію, біялогію, і нагрузілі яшчэ турызмам і краязнаўствам. Пачаў хадзіць у вандроўкі. Ходзіў з вучнямі ў вёску, пайшлі, напрыклад, вёска Каптаруны, нейкія горы, не ведаем, што такое. Вёска Кукляны, стаіць царква. Пачаў шукаць у даведніках, няма такіх звестак. Пачаў патрошку збіраць. А ужо больш канкрэтна краязнаўцам, я лічу, ужо так больш прафесійна, можна сказаць, пачаў займацца, калі арганізавалі ў Віцебску такія абласныя краязнаўчыя курсы або спаборніцтвы называліся. Олег Васильевич Кургалаў, такі апантаны чалавек, ён аб'яднаў віцебскіх краязнаўцаў і фактычна ён з'яўляецца нашым бацькам у краязнаўстве, таму што ён нас вазіў у Вільню, у Польшчу архівы, у Санкт-Петербург, і таму я яму вельмі ўдзячны. А зараз я ўжо працягваю, так сказаць, справу. Хаджу ў вандроўкі, звычайна за год з вучнямі мы робім 10-12 вандровак, знаходзім нешта, звычайна ўжо не турызм, а мэтанакіравана нешта шукаць. Вось столькі кніжак напісана пра родныя мясціны. Увогуле тое, што цікавіць. У першую чаргу я бачу кніжкі па краязнаўству, і з вершамі таксама ёсць зборнікі, але ўсё-такі большасць напісана па краязнаўству. Вершы я пісаў вельмі даўно. Даўно яны, так у мяне адбывалася, што ішла хваля вершы, паэзія, потым это перацякала ў краязнаўства. Краязнаўца, напэўна, больш захапляе, таму што бывае, зачэпішся за нейкі факт, і тыдзень, 2 тыдні, а то месяц ніяк не можна знайсці, што там такое. Дзе што знаходжу, Пастаўшчыне, па Мядзельшчыне, это дзве мае парафіі, так можна сказаць, таму што з Мядзельшчыны мае бацькі родам.
Па кожнай вёсцы ёсць папачка, у ту папачку складваюцца розныя матэрыялы, якія я знаходжу. І такім чынам, некалі стрэльба выстрэліць. Вітольд Ермалёнак, ён якраз быў госцем маёй праграмы, вы з ім добрыя сябры, добрыя знаёмыя. Яны ў школе выпускаюць газету нават. І вось гэта ўсё-такі работа, якая сапраўды для апантаных людзей. Тым больш, што увогуле, кажуць, у школе не хапае мужчын-настаўнікаў. І, напэўна, гэта вось тыя людзі, за якімі дзеці цягнуцца. Вот як сённяшняй моладзі прывіць любоў да краязнаўства, разгледзець у іх талент, займацца гісторыяй. Я працую ў гімназіі, дзейнічае турыстка-краязнаўчы гурток, які я вяду. За год робім 10-12, бывае больш, бывае менш вандровак. Дзецям цікава. Асабліва цікава меншым класам, 6-7 клас. У старэйшых яны там рыхтуюцца паступаць, ім ужо часу проста фізічна не хапае. Другі накірунак – гэта навукова-даследчыя работы. Я стараюся далучыць, завабіць чым-небудзь цікавыя такія моманты, якія невядомыя або слабавядомыя. І адзін-два вучні беруць нейкую навуковую тэму і з гэтай тэмай працуюць. Магу сказаць, што ужо 5 маіх вучняў атрымалі прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за удзел у гэтых навуковых работах. Яны сталі пераможцамі рэспубліканскіх конкурсаў навукова-даследчых работ. Я імкнуся, канешне, каб яны стараліся па-беларуску пісаць, па-беларуску фармуляваць свае думкі, шукаць нешта. Наколькі гэта атрымліваецца, ужо можна ацэньваць па тым, напрыклад, што мы з вучнямі напісалі разам 13 кніжак. Гэта брашуры ў асноўным, ўсё адно. Я іх далучаю таксама да гэтага працэсу, каб яны атрымалі асалоду ад самого слова, ад працы над словам, з другого боку, каб яны і навуковыя нейкія свае погляды маглі неяк сфармуляваць. Я памятаю сваю студэнтку на факультэце журналістыкі, якая прызналася, што яна твая вучаніца і што вы разам з ёй напісалі кніжку. То Ірына Заяц. Мы з ёй напісалі 3 кніжкі. Яна зараз у Кітаі, у дактарантуры. Такі лёс. Стала журналісткай, таму што яшчэ ў школе напісала, паўдзельнічала ў напісанні кніжкі. Напісалі мы пра Манькавіча, потым яна стала студэнткай. Яна прыехала на канікулы, прыйшла да мяне, говорит, давайте з вами напішам яшчэ якую-небудзь кніжку. Говорю, давай. Вёска, каля пастаў, там ёсць невялікая. Я говорю, пра гэту вёску няма інфармацыі, калі ж ты зможаш там нешта знайсці, дык было б добра. Яна села на ровар, паехала, праз дзень прыязджае торбачка, і там надавалі людзі розных артефактаў, як цяпер кажуць. З'явілася такая пра вёску задзел, і было мястэчка, а цяпер проста вёсачка невялікая. Дарэчы, вось праект такі «Шчаслівы горад». Вот што гэта за праект? Сама фармулёўка «Шчаслівы горад», паставы «Шчаслівы горад», яна паходзіць яшчэ ад Габрыэлы Пузынінай, пісьменніцы, якая была пляменніцай Канстанціна Тызенгауза, які валодаў паставамі. І яна часта наведавалася ў паставы, яна тады напісала, што калі на свеце ёсць шчасце, то гэта шчасце ў паставах. Адгэтуль і пайшло. А калі так гаварыць, чаму я, напрыклад, люблю паставы ці мядзел, таму што я лічу, што гэта вельмі камфортныя для жыцця, творчай працы і дзейнасці населеныя пункты. У паставах 20 000 чалавек. 20 000, збольшага ведаюць людзі адзін аднаго. Агульная нейкая такая супольнасць, агульныя праблемы, агульныя падыходы нейкія. В асноўным гэта гарадок аднапавярховы. У кожнага ёсць свой агародзік. І гэта такія стасункі, якія людзей яднаюць, можна сказаць. Яшчэ і духоўны складнік, таму што мы стараемся праз гэтыя кніжкі, краязнаўчыя здабыткі, паэзію, мы ладзім даволі многа розных вечарын. Людзей ўсё ж такі узбагачаць, так скажам, каб яны жылі на сваёй зямлі і ведалі, што гэта за зямля, якую каштоўнасць яна мае. Вы выпусцілі кніжку «Чароўны край пастаўшчына», дапаможнік. І ўвогуле ёсць такі прадмет паставазнаўства.
Ёсць такі прадмет, но это не прадмет, это факультатыўныя такія заняткі, якія праводзяцца, не скажу, што можа ва ўсіх школах, но амаль ва ўсіх школах Пастаўскага района. Вот. Ну, вось гэта кніжка «Чароўны край Пастаўшчыны», яна разлічана на вучняў в основном 7-8 класаў. Яна напісана так, што тут 36 параграфаў, это один параграф на тыдзень, і такім чынам можна праводзіць заняткі. Ну, акрамя гэтага, я распрацаваў дыск з прэзентацыямі па кожным параграфу. Таму, калі хто лянуецца чытаць, можа паглядзець. Ну, а да гэтага яшчэ выйшла вось такая вот, ці ведаеце вы Пастаўскі край, это шытак на друкаванай аснове для тых, хто вывучае вось гэты курс. Гэты шытак на рэспубліканскім конкурсе метадычных матэрыялаў адзначаны дыпломам першай ступені. Ну, для мяне гэта, конечно, вельмі прыемна. Значыць, праца была недарэмная і, напэўна, карысная. Ну і вось разам з гэтай краязнаўчай работай, з непасрэдным вось школьным жыццём яшчэ арганізацыя таварыства беларускай мовы. Чым вы займаецеся там? В грамадскіх арганізацыях, якія ўдзельнічаю, это і таварыства беларускай мовы, і беларускі фонд культуры, і беларускае геаграфічнае таварыства. Это адымае даволі многа часу. Ну, але я разумею, што, напрыклад, беларускую мову трэба неяк прапагандаваць, трэба яе узвышаць, таму што мова гэта наша ўсё. Ва ўсіх падручніках напісана, што ёсць мова, ёсць народ. Нема мовы, нема народа. І таму мы стараемся ладзіць розныя імпрэзы, або здымаем фільмы, праводзім канцэрты, паставілі спектакль даволі цікавы, таксама выкарыстоўваем мясцовы матэрыял. Выступаем у школах, таму што ну, мы ведаем, які стан нашай мовы, стан гэта трэба паляпшаць, так скажам. І тое, што мы можам рабіць там у нас у паставах, у раёне, мы стараемся гэтым займацца. А вось зараз рыхтуецца, напрыклад, мая кніжка ў выдавецтве «Беларусь». Там уже серыя такая пачынаецца падарожжа па родным краі, і вот Пастаўшчына. Ну, прынцып гэтай кніжкі такі, што з Пастаў выязджаеш, напрыклад, у бок Лынтупаў. Што можна бачыць направа-налева, калі падарожнічаеш? Або на поўнач, калі ехаць, або ехаць на Лучай. Што можна ўбачыць? Я лічу, што гэта вельмі карысна для падарожнікаў будзе. Ну і нават для саміх жыхароў, якія жывуць на Пастаўшчыне. Не ўсе ведаюць тое, што удалося нам адшукаць з вучнямі, сябрамі, вандруючы па Пастаўшчыне. Ігор Михайлович, вось у нас ёсць такая пытанка, мы яе крыху абнавілі і просім кожнага нашага госця адказаць на такія пытанні. Вот прадоўжыце гэты сказ. Беларусь гэта? Гэта краіна, у якой добра жыць. Беларусь – это краіна шчасця. Якія культурныя з'явы будуць запатрабаванымі беларусамі праз 100 гадоў? Краязнаўчыя нейкія знаходкі, здабыткі. Гэта ўсё будзе рэалізавана праз фільмы, праз нейкія прэзентацыі. Мы не ведаем, якія будуць далей СМІ, у якой яны форме будуць выглядаць. Калі б раптам была такая магчымасць, з якой выдатнай беларускай асобай вы хацелі б сустрэцца? І чаму? Выдатнай беларускай асобай? Канешне, з Владзімірам Дубоўкам. Владзімір Дубоўка – это наш земляк. І я і вывучаю яго, і вучні вывучаюць, і зараз яшчэ мы робім адзін такі невялікі праект, звязаны з Дубоўкам. Таму вот было б цікава пагаварыць з Дубоўкам і ўсё ж такі запытацца, нарадзіўся ён ці ў 1900 годзе, ці ў 1901, як ужо знайшлі метрыкі. Ну, не толькі гэта, канешне. Што для вас беларуская мова, вы часткова адказалі. Ну і сфармуляваць так у двух сказах, як бы ты хацеў. Хоць это ўжо і збіты выраз, беларуская мова – это душа народа. Ёсць народ, ёсць у народа душа. Душа гэта выказваецца праз мову. На мове грунтуецца культура. На культуры грунтуецца менталітэт народа. І таму чалавек, які ведае мову, ён будзе ўсё наваколле ацэньваць з пункту гледжання беларуса.
што гэта для беларуса карысна, што можа быць не карысна. Вось такім чынам. Ігор Михайлович, дзякуй вялікі, што прыехаў на гэтую праграму. Я рад быў зноў сустрэцца і думаю, будзем сустракацца зноў. А нашым тэлегледачам я нагадаю, што сённяшні мой суразмоўца, настаўнік, педагог, краязнаўца, паэт Ігор Пракаповіч з Пастаў, і мне было вельмі прыемна з ім сёння гутарыць.